маладыя мастакі і скульптары магілюўскай вобласці прадставілі свае работы на традыцыйным восеньскім салоне ў Ммінску. Выстава адкрылася ў сталічным палацы мастацтва, як і раней яе мэта, пулюяазацыя нацыянальнага мастацтва і знаёмства гледачоў з працамі маладых мастакоў Беларусі. Толькі 178 мастакоў, больш чым з 1000 прэтэндэнтаў, змаглі прайсці адбор прафесійнага журы і паказаць свае работы у мінскім палаце мастацтваў. Сярод чатырох сотняў твору ёсць некалькі карцін магілёўскай мастачкі Акса Юдакіменка. Яе блакітныя сны аделаіды першая карціна, якая сустракае наведваленькаў салона. Астатнія працы размешчаны на розных паверхах, але іх лёгка знайсці, бо стыль мастачкі добра вядомы. Малады скульпт змагілёва Антон Тханавец прадставіў у бронзе і шамоце свой варыянт старажытнага палявання, а за адно наскальных малюнкаў. Аліса Дехярова арыгінальным чынам распавяла павучальную казку пра чырвоную шапачку, бабулю і шэрага ваўка. Ёсць у салоне і працы людзей, якія не бачуць. Для іх колеры гэта эмоцыі, тактыльна адчуванні і музыка. Гоўна, выстава даказвае, што творчасць да доступна кожнаму. Военьскі слон у мінску будзе працаваць да канца кастрычніка.